Вітаю, з вами Тимофей і падкаст праз космас. І мы стартуем у 93-й палёт па навінах сусвету. Сёння нас чакае сапраўдная касмічная сумесь адкрыццяў і цікавостак. І вы пачуеце пра патэнцыйны газавы гігант каля легендарнай Альфа Центаўры, пра першую ў гісторыі касмічную піваварню, пра 6 новых верталётаў, што рыхтуюцца даследаваць Марс, і вядома пра падзеі, якія нельга прапусціць у бліжэйшыя тыдні. Пачнём з навіны ад нашых зорных суседзей. Я кажу пра сістэму Альфа Центаўра. Альфа Центаўра – гэта трайная зорная сістэма, якая знаходзіцца ўсяго крыху больш чым у 4 светлавых гадах ад Зямлі. Тут дзве зоркі, якія падобныя на нашае Сонца. Гэта Альфа Центаўра А і Альфа Центаўра Б. Яны рухаюцца разам у пары. А трэцяя – гэта маленькі чырвоны карлік Проксіма Центаўра, які знаходзіцца бліжэй за ўсё да нас. На дадзены момант астраномы ўжо ведаюць пра 3 пацверджаныя экзапланеты вакол Проксіма. Але адносна іншых, тут я кажу пра Альфа Центаўра А і Альфа Центаўра Б, толькі падазрэнні і спадзяванні. І вось нядаўна касмічны тэлескоп Джеймса Веба знайшоў дадатковыя доказы існавання вялікай газавай планеты каля Альфа Центаўра А. Калі б знаходжанне экзапланет было простай справай, то мы б ужо ведалі ўсё пра планеты вакол гэтых зорак. Але, як бачым, усё не так, гэта надзвычай складана. Планету пакуль назвалі С1. Пацвердзіць яе існаванне складана з-за святла 3 зорак, пылу і іншых фонавых крыніц. Для пошуку выкарыстоўвалі інфрачырвоны інструмент Веба і каранограф. Каранограф – гэта прылада, якая блакуе святло зоркі, каб пабачыць нешта побач. Для ўяўлення складанасці астраномам трэба было улічваць рух зоркі, святло яе кампаньёна, выкарыстоўваць звязаныя зоркі для каліброўкі і ўсё гэта падчас назіранняў. Першыя назіранні ў жніўні 2024 года паказалі аб'ект, які ў 10 000 разоў цямнейшы за Альфа Центаўра А і знаходзіцца прыкладна ў 2 астранамічных адзінках ад зоркі. Гэта каля адлегласці паміж зямлёй і сонцам. Але паўторныя назіранні ўжо ў 2025 годзе не далі дакладнага пацверджання. Планета як бы знікла з поля зроку. І тут пачынаецца сапраўдны касмічны дэтэктыў. Навукоўцы выкарыстоўвалі мадэляванне мільёнаў магчымых арбіт і выявілі, што ў палове выпадкаў планета магла б схавацца за зоркай або проста быць занадта блізка да яе, каб яе ўбачыў Веб. Таксама ёсць і іншая цікавая гісторыя. Яшчэ ў 2021 годзе іншая група астраномаў заўважыла магчымую планету С1 у той жа сістэме. Цяпер яны думаюць, што С1 і С1 – гэта адна і тая ж планета, якая рухаецца па складанай арбіце. Па версіі даследчыкаў, гэты газавы гігант масай прыблізны як Сатурн. Магчыма, у яго таксама ёсць кольцы, як у Сатурна. Таму планета можа быць ярчэйшай за чаканні. Калі планета будзе пацверджаная, гэта будзе першая наўпрост выяўленая экзапланета ў зоне прыдатнай для жыцця вакол зоркі, падобнай на нашае Сонца і, зразумела, бліжэйшай да нас. Хоць сама па сабе гэтая планета непрыдатная для жыцця, бо гэта ж ўсё ж такі газавы гігант, яе блізасць робіць яе унікальным аб'ектам для даследавання. Навіна, якая, напэўна, спадабаецца і аматарам космасу, і тым, хто любіць добрае піва. Астранаўты з місіі Крю-11 на міжнароднай касмічнай станцыі рыхтуюцца да незвычайнага эксперыменту. Яны будуць варыць піва. Не, гэта не жарт і не касмічны бар, дзе можна будзе замовіць стаут. Гэта сур'ёзны навуковы праект, які называецца Microbrew One. Гэта ініцыятыва кампаніі Starbase Brewing з Тэхаса ў супрацоўніцтве з Jaguar Space. Мэта – вывучыць, як мікрагравітацыя і касмічная радыяцыя ўплываюць на працэсы бражэння. Вы можете уявіць сабе класічную бярозавую бочку, а на самой справе гэта шкляначкі з дражджамі, якія рыхтуюцца стварыць сапраўднае касмічнае піва. Эксперымент складаецца з 8 апаратаў, у якіх асобна захоўваюцца сусла і дрожджы.
Апарат ужо на МКС, і астранаўты змяшалі кампаненты і запусцілі працэс бражэння. І на самой справе дрожджы раней ужо выпрабоўваліся і тэставаліся ў космасе, і я нават пра гэта распавядаў калісьці ў падкасці. Але ж вось у гэты раз, гэта першы раз, калі ў працэс уключаны менавіта сусла, ключавы элемент для стварэння піва і іншых прадуктаў. Галоўная задача паглядзець, як дрожджы будуць сябе паводзіць ва ўмовах мікрагравітацыі і пад уздзеяннем радыяцыі. Зямныя дрожджы заўсёды паднімаліся ўверх, быццам спрабуючы схавацца ад працы. А вось у космасе ім зрабіць гэта будзе значна складаней. Пасля бражэння усе пробы вернуцца на зямлю, дзе іх будуць вывучаць пад мікраскопам і праводзіць хімічны і сэнсарны аналіз. Каб зразумець, ці можна будзе сапраўды назваць гэта піва касмічным. Навукоўцы знайшлі, мабыць, самую вялікую чорную дзірку, якую калі-небудзь бачылі. Яна знаходзіцца прыкладна ў 5 мільярдах светлавых гадоў ад нас у адной з самых масіўных галактык наогул. Яе маса роўная 36 мільярдам мас сонц. Так, менавіта мільярдам. Гэтая дзірка такая вялікая, што калі б мы паставілі яе побач з нашым сонцам, то нашая зорка адчувала б сябе такой маленькай, як мурашка на пляцоўцы футбольнага поля. Гэтае адкрыцце належыць камандзе пад кіраўніцтвам прафесара Томаса Колета з універсітэта ў Англіі. Ён сказаў, што гэтая чорная дзірка ўваходзіць у топ-100 самых масіўных чорных дзірак, або яна можа быць нават самай масіўнай. Гэтая чорная дзірка знаходзіцца ў галактычнай сістэме пад назвай касмічная падкова. І гэта не актыўная, галодная чорная дзірка, якая жадае ўсё паглынуць навокал, а спячая, даволі ціхая, так бы мовіць, стварэнне. Для параўнання, у цэнтры нашага млечнага шляху чорная дзірка Стралец А таксама спячая, але мае масу ўсяго каля 4 мільёнаў сонцаў. Таму наш касмічны гігант у галактычнай сістэме касмічная падкова амаль у 10 тысяч разоў цяжэйшы. Вядома, што вялікая галактыка і вялікая чорная дзірка ідуць поруч. Калі галактыка расце, яна як фантан кідае матэрыял у цэнтр, які корміць чорную дзірку. Але не ўсё паглынаецца, значная частка гэтага матэрыялу становіцца надзвычай яркай крыніцай святла, і гэта называецца квазарам. Ён выкідвае энергію і перашкаджае газам сціскацца ў новыя зоркі. Але што самае цікавае, навукоўцы выявілі гэтую чорную дзірку не дзякуючы святлу ці рэнтгенаўскім прамяням, як гэта звычайна бывае з актыўнымі чорнымі дзіркамі, бо паколькі яна была небачная. Але ў яе ёсць свая прыкмета, моцнае гравітацыйнае поле, якое выгінае прастору і час. Тое, што прадказваў яшчэ Альберт Эйнштэйн сваёй тэорыяй агульнай адноснасці. Калі параўноўваць гэта з батутам, напрыклад, то можна ўявіць, што вялікая маса чорнай дзіркі уціскае батут уніз, і ўсе астатнія аб'екты вакол, уключаючы святло, яны пачынаюць круціцца і рухацца па гэтым паглыбленні. І ў выніку гэтае выгнутае святло далёкай фонавай галактыкі, якое знаходзіцца за касмічнай падковай, выгінаецца так, што ўтварае амаль ідэальнае кольца, тое, што астраномы называюць кольцам Эйнштэйна. І менавіта гэта вы можаце бачыць на вокладцы гэтага эпізоду падкаста. Далёкая галактыка ў цэнтры, якая была павялічаная і скажоная моцным гравітацыйным полем масіўнай галактыкі на пярэднім плане. Вось гэта і ёсць эфект кольца Эйнштэйна. Для яго ўзнікнення патрэбна дакладнае выраўноўванне двух галактык – пярэдняй і фонавай. Даследчыкі аб'ядналі вынікі назірання ў гэтага гравітацыйнага лінзавання са зменамі хуткасці руху зорак у цэнтры галактыкі. І яны літаральна ляцяць з хуткасцю каля 400 км у секунду. І гэта дало навукоўцам поўную упэўненасць, што яны знайшлі сапраўднага гіганта. Паводле словаў галоўнага аўтара даследавання, гэты спосаб дазваляе выявіць і вымерыць масу нават самых маўклівых і схаваных ультрамасіўных чорных дзірак у сусвеце.
Што ж далей? Навукоўцы хочуць лепш зразумець сувязь паміж памерамі галактыкі і іх чорных дзірак, а таксама разабрацца, як гэты гігант стаў такім велізарным. Сістэма касмічная падкова – гэта так званая закамянелая група, якая адносіцца да канчатковай стадыі самых масіўных гравітацыйна звязаных структур у сусвеце, якія ўзнікаюць, калі яны калапсуюць у адну надзвычай масіўную галактыку без яркіх кампаньёнаў. Пакуль што гэта нагадвае наш Млечны шлях і Андрамеду, якія, магчыма, калісьці сутыкнуцца і таксама змогуць утварыць такі закамянелы саюз. Быццам два суседа вырашылі пабудаваць адзін агульны дом, але ці будуць яны сябрамі ці суседзямі, гэта ўжо іншае пытанне. Ультрамасіўная чорная дзірка – гэта, магчыма, вынік зліцця ўсіх чорных дзірак менавіта ў гэтай гіганцкай галактыкі. Мы бачым канец фарміравання галактык і чорную дзірку ў адным. Памятаеце верталёт Ingenuity? Так, той самы, які першым у гісторыі здолеў узняцца ў паветра на іншай планеце. Ён зрабіў сапраўдны прарыў і даказаў, што палёты на Марсе – гэта рэальнасць. Але, вядома, у Ingenuity былі свае абмежаванні. Ён быў прывязаны да ровара Perseverance і быў толькі адзіным такім верталётам. Але кампанія AeroVironment, адна з падрадчыкаў у гэтым праекце, прапануе нешта нашмат большае і амбіцыйнае – місію Skyfall. Гэта 6 верталётаў, якія будуць даследаваць Марс ужо без ровераў. Імя місіі, здаецца, падкрэслівае яе круты статус. Як у знакамітым фільме пра Джеймса Бонда, толькі замест таямнічых агентаў марсіянскія верталёты. Гэтыя верталёты будуць шукаць месцы для высадкі будучых людзей на Марсе і збіраць інфармацыю пра наяўнасць важных рэсурсаў, напрыклад, вадзянога лёду. Галоўны плюс – гэта магчымасць ахапіць значна большую плошчу. Плануецца 6 незалежных лятальных апаратаў і кожны здольны камунікаваць непасрэдна з зямлёй. Гэтая стратэгія дазволіць ім дзейнічаць у разы хутчэй за любыя іншыя місіі. Яшчэ адна асаблівасць – гэта спосаб пасадкі. Плануецца, што яны проста упадуць з неба. Але ўсё гэта будзе бяспечна. Яны самастойна будуць спускацца на паверхню планеты з уласным рухавіком пасля таго, як аддзяляцца ад пасадачнага апарата. Гэта вельмі важна, бо менавіта пасадка на Марс лічыцца адным з самых небяспечных этапаў місій. Запуск місіі Skyfall запланаваны на акно старту ў 2028 годзе, што значыць, што на распрацоўку, тэставання і запуск у іх застанецца крыху больш за 3 гады. Для касмічных праектаў гэта вельмі хутка, нават з улікам таго, што частка тэхналогій будзе паўторна выкарыстана. Кампанія ўжо укладае свае сродкі і нават выпусціла прэс-рэліз. Але без падтрымкі NASA, у прыватнасці лабараторыі рэактыўнага руху, будзе вельмі цяжка. JPL плануе перадаць больш адказнасці AeroVironment, але бюджэт NASA цяпер пад моцным ціскам. І гэта, магчыма, галоўная перашкода. З улікам таго, што NASA плануе перадаць больш працы прыватным кампаніям, ёсць усё ж такі надзея, што Skyfall усё ж зможа узняцца ў неба Марса. Такім чынам можам чакаць, што праз 4 гады на Марсе будуць лётаць цэлых 6 верталётаў даследчыкаў. Гэта выглядае амаль як малюнак з фантастычнага фільма. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у гэтым эпізодзе. Цяпер да падзеяў. Нагадаю, што вы яшчэ можаце паспрабаваць злавіць падаючую зорку, асабліва калі вы слухаеце падкаст у дзень яго выхаду 11 жніўня. Пік метэорнага потоку Персеід чакае нас якраз у ноч з 11 па 12 жніўня. Сёлета Персеіды дасягнуць свайго піка актыўнасці пасля поўні. Таму месяц будзе асвятляць неба ўсю ноч, што адаб'ецца на колькасці бачных метэораў. Але ж паспрабаваць абавязкова варта. Нават калі вы слухаеце падкаст пасля 12 жніўня, вы ўсё роўна можаце паглядзець у начное неба, бо метэоры працягнуць згараць у атмасферы Зямлі, хоць і не з такой актыўнасцю, як у ноч піку.
На 21 жніўня запланавана старт місіі CRS-33 па дастаўцы грузаў на МКС, якую будзе выконваць амерыканская аэракасмічная кампанія SpaceX у межах кантракту з NASA. Для гэтай задачы выкарыстоўваецца грузавы карабель Cargo Dragon. Асаблівасцю місіі стане выкарыстанне так званага спецыяльнага адсека, які зможа на працягу некалькіх месяцаў выконваць пад'ём арбіты МКС. Звычайна гэта робяць з дапамогай караблей «Саюз». Запуск Starship даведзецца пачакаць як мінімум да 23 жніўня. На дадзены момант па непацверджанай інфармацыі старт можа адбыцца не раней за гэтую дату. SpaceX ужо паспела правесці тэст верхняй ступені на стартавай пляцоўцы PAD-1, якую кампанія пераабсталявала ў стэнд для агнявых выпрабаванняў. Я падзяліўся відэа і здымкамі з гэтых тэстаў і выпрабаванняў у сацыяльных сетках падкаста. Калі не падпісаныя, то, калі ласка, падпішыцеся. Я вяду старонкі ў Інстаграме, Твітары, Тэлеграме. Напрыканцы вялікі дзякуй усім маім патронам і тым, хто падтрымлівае падкаст фінансава. Таксама я стварыў онлайн-календар з усімі цікавымі касмічнымі падзеямі, за якімі сачу сам, ад ракетных запускаў да астранамічных з'яў. Так, з пасылкай на гэты каляндар я дзялюся асабіста з маімі касмічнымі спонсарамі. Таму далучайцеся і падтрымлівайце сваё. Хутка пачуемся.